Акрамя такіх класаў, беларускія ўлады накіроўваюць выхаванцаў інтэрнатаў і дзіцячых дамоў на вайну супраць Украіны. Гэтыя дзеці маюць складаныя жыццёвыя абставіны, алкагалізм бацькоў, недахоп сямейнай падтрымкі, псіхалагічныя траўмы і развіццёвыя цяжкасці. Гэта значыць, у іх слабы кантроль імпульсаў, у іх недастаткова разумення наступстваў сваіх дзеянняў і моцная патрэба адабрэння з боку аўтарытэтных дарослых. У такіх умовах яны становяцца асабліва ўразлівымі да прапаганды і радыкальных наратываў. Ім проста даеш аўтамат і наперад. Мая дачка сказала мне, што ў першакласнікаў яна бачыла шкляныя вочы, нібыта за імі нічога няма. Калі гучыць гімн, яны выглядаюць проста механічнымі, адчужанымі, нібы людзі, пазбаўленыя ўнутранай сувязі з рэчаіснасцю. Такі гістарычны момант нельга недаацаніць. Містер Лу на працягу многіх гадоў дэманстраваў гнуткасць. Вось ён такі ў нас ёга-мастер. То ён выступаў з антымаскоўскай рыторыкай, то ён збліжаўся з Масквой, то спрабаваў наладжваць кантакты з Еўропай і США, то падкрэсліваў і гаварыў: «Я ж на самой справе украинец». Вы немножко украинец. Спасибо, Дмитрий, ты первый об этом сказал. Да. Да, ну не немножко, а немножко украинцев не бывает. Я очень люблю Украину. Я вообще Украину по внешнему, по территории, по природе могу сравнить, и то с натяжкой с Францией. Поражен был, когда первый раз во Львов приехал. Такая красотища. Да. Тогда я первый раз увидел горы в Западной Украине. И когда я уволился, я работал уже в сельском хозяйстве директором, ко мне с Сумской и Черновицкой области приезжали люди работать, украинцы, трудяги были, жуткие трудяги. Гэта можа стварыць уражанне чалавека, які, быццам нейкі пластылін. Але я лічу, што Лукашенка сістэматычна знішчаў беларускую нацыянальную ідэнтычнасць. І зараз мы бачым апошні этап гэтага працэсу. Гэта удзел Беларусі ў агрэсіі супраць Украіны. І выхаванне пакаленняў, якія будуць успрымаць Украіну і Польшчу як ворага. Пры гэтым Беларусь гістарычна не мела канфліктаў ані з Украінай, ані з Польшай. Наадварот, гэтыя народы звязваюць вельмі блізкія культурныя, моўныя і гістарычныя сувязі. Беларуская і украінская мовы маюць каля 84% агульнай лексікі. Беларуская дзяржаўнасць бярэ свае вытокі ў полацкім княстве, якое было часткай шырэйшай цывілізацыйнай прасторы Кіеўскай Русі. Тым не менш, сёння многія ва ўкраіне ўспрымаюць Беларусь як варожую дзяржаву, і гэта зрабіў містер Лу. І ніякі ён не Іванушка-дурачок. Ён вельмі сістэматычна знішчае Беларусь і цягне беларусаў разам з сабой у пекла. Вернемся ж у беларускую так званую школу. Калі дзецям спаўняецца 14 гадоў, гэта ўзрост крымінальнай адказнасці, супрацоўнікі міліцыі прыходзяць у клас і пералічваюць злачынствы, за якія дзяцей адпраўляюць у турму. Пры гэтым дзяцей выстаўляюць у карыдорчык, як быццам на расстрэл. Кожны год паўтараюцца інфармацыйныя гадзіны, дзе дзецям пагражаюць турмой за падабайкі, за перагляды відэа і за каментарыі ў інтэрнэце. Калі ім кажуць, вас паставяць на ўчёт, калі будзеце усміхацца падчас гімну, альбо падтрымліваць Украіну. У 2020 годзе дзеці пачалі пратэст, прылепіўшы бел-чырвона-белыя сцягі да сваіх шчыткаў. Дзяцей проста выстраілі ў калідоры зноўку і пагражалі ім турмой за антыўрадавую прапаганду і правакацыі. Тое, што называецца правакацыяй у Беларусі, вызначаецца вельмі свабодна ад «мне падабаецца анімэ» або прыналежнасці да якой-небудзь субкультуры. Ды проста, калі дзіцёнку падабаецца фемінізм, альбо яны не плануюць народжваць дзяцей. У такіх класах заняткі юны памежнік абавязковы для хлопчыкаў. І калі бацькі адмаўляюцца іх праходзіць, у іх узнікаюць праблемы з сацыяльнымі службамі. Іх могуць занесці ў спіс небяспечных дзяцей. Гэта распаўсюджаная тактыка запалохвання, якая выкарыстоўваецца нават у тым выпадку, калі бацькі адмаўляюцца плаціць за харчаванне Карлу. Стан маёй дачкі. Пасля такіх школьных дзён яна проста ляжала ў ложку, у шоку ад усяго, што ёй казалі. Яна проста магла заснуць на 3 гадзіны пасля школы. Паводле слоў маёй дачкі, 70% яе аднакласнікаў падтрымліваюць не толькі Маскву, але і Савецкі Саюз, і яго войны. І лічаць, што гэта цудоўная краіна, моцная, якая магла даць абарону ЗША. Яны могуць лічыць прапаганду крынжам, але ўсё ж такі іх менталітэт ужо атручаны, таму што яны спажываюць савецкі YouTube, савецкія мультфільмы, глядзяць рускамоўны TikTok. І гэта трывожныя лічбы, асабліва ўлічваючы, што гэтыя дзеці былі сведкамі гвалту, які рэжым учыніў над беларускімі змагарамі за свабоду падчас 2020 года. Беларускія дзеці, якія паходзяць з сем'яў, што выступаюць супраць
Масквы супраць Лукашэнка вымушаны рабіць выгляд, што яны не супрацьстаяць хлусні, якую ім кажуць, і штодня ствараць фальшывы фасад сям'і. Таму што ўжо былі прыклады, калі дзіцёнак, які казаў у садочку «Жыве Беларусь», у ўсёй сям'і былі вялікія праблемы. Мяне асабіста, калі я выйшла заплаканая гуляць сабаку, я проста выгаварылася суседкі, сказала, што я плачу за Украіну і за украінцаў і тое, што з імі адбываецца. І яна зрабіла выгляд, што так, яна такая хорошая моя сябровачка, а потым пайшла і напісала на мяне заяву ў міліцыю. Мне прыйшлося сваю дачку вучыць хлусіць і прыкідвацца, пакуль мы не паедзем у Польшу, каб пазбегнуць арышту. Гэта была частка нашага жыцця, дзе я, мама, вучыла дзіцёнка хлусіць кожны дзень, рабіць выгляд, што ўсё нармальна. І ставіцца да гэтага ўсяго, як я і сама ставілася, як да даследаванняў, якія потым можна перадаць людзям у захадных краінах. У заключэнне хочу сказаць, што навучэнне дзяцей забойцаў небяспечна не толькі для Украіны і Польшы, але гэта і генацыд для Беларусі, дзе Лукашенка цалкам разбурыў імідж нашай краіны як мірнай дзяржавы. Дзеці, якія рыхтуюцца забіваць украінцаў, гэта супрацьлегласць нашай культуры, але гэта ўсё, што свет ведае пра нас сёння. Гэта наш беларускі брэнд. Падзяліцеся гэтым відэо, калі ласка, з сябрамі і раскажыце, што вы думаеце будзе з гэтымі дзецьмі. Слава Украіне і жыве Беларусь!